Ці будуць беларускія ўлады яшчэ раз павышаць пенсійны ўзрост? Чуткі пра гэта ходзяць амаль пастаянна, але апошнім часам гэтая тэма настолькі бударажыць народ, што людзей пачалі супакойваць асабіста чыноўнікі. Спачатку старшыня Савета Рэспублікі Наталья Качанова паабяцала, што ў бліжэйшай перспектыве такое рашэнне не плануецца. А цяпер пра пенсійны ўзрост загаварыў і былы віцэ-прэм'ер, а таксама памочнік Лукашэнкі па Магілёўшчыне Леанід Заяц. Ён таксама запэўніў, што беларусам няма чаго баяцца, цытата: «Хачу вам аўтарытэтна заявіць, што сёння гэтае пытанне не разглядаецца нідзе і не выносіцца ні перад кім». Канец цытаты. Нагадаем, што паводле звестак кіберпартызан у 2020 годзе ўлады ўсё ж разглядалі магчымасць падняць пенсійны ўзрост, але толькі для жанчын. Тады прапаноўвалася паціху падымаць гэты паказчык кожныя паўгода, каб у выніку беларускі выходзілі на пенсію ў 63 гады. Праўда, ці то праз паслявыбарчыя пратэсты, ці то па якіх іншых прычынах улады ў выніку адмовіліся ад гэтай ідэі.